Нацыянальны цэнтр сучасных мастацтваў адкрыў свае скарбніцы дзеля новай экспазіцыі. Выстава 33 творы – гэта найлепшыя набыткі Нацыянальнага цэнтра сучасных мастацтваў за 5 гадоў. Палотны, скульптуры ды інсталяцыі для калекцыі цэнтра закупаліся па выніках рэспубліканскіх і абласных вернісажаў. У гэтым пытанні мы заходзім з тых прынцыпаў, якія былі закладзены яшчэ дырэктарам музея сучаснага выяўленчага мастацтва, пляцоўка якога зараз уваходзіць у нацыянальны цэнтр народным мастаком Беларусі Васілем Шаранговічам. Это выбор всех стыляў і накірункаў актуальных на дадзены момант, які адлюстроўваюць карціну міра жыхароў Беларусі. Владимир Тоўстік, Яўген Каробушкін, Андрэй Басалыга, Сергей Аганаў ды іншыя. Творы новай экспазіцыі адлюстроўваюць не толькі асабісты светапогляд мастакоў, але і філасофію беларускай нацыі. Тут спалучаюцца непадобныя стылі ды жанры, сутыкаюцца розныя пакаленні творцаў. Константин Селиханов – гэта мінскі інтэлектуал, які заходзіць хутчэй за ўсё свае скульптуры ад нямецкага экспрэсіянізму. Можа, нейкі пачатак яго творчасці ляжыць хутчэй за ўсё ў рэалізме, но ён ідзе далей і робіць з традыцыйнай скульптурай, то есть даводзіць яе да стану аб'екта. Глеб Отчык, старшыня Беларускага саюза мастакоў, ён проста свядома не карыстаецца рэалістычнай формай і падае свае творы ў жанры абстрактнага экспрэсіянізму. Экспазіцыя 33 творы стала адным з праектаў да юбілею Нацыянальнага цэнтра сучасных мастацтваў. Убачыць выставу можна да 17 студзеня наступнага года на Някрасава 3.